Ці можна пражыць запланаванае жыццё? Ну вось так, каб сесці ў дзяцінстве, запісаць на паперку свае планы на будучыню, выбудаваць стратэгію і пасля за жыццё рэалізаваць усе гэтыя планы. Тимох, дык ты ж так і жывеш. Кожны тыдзень у цябе перадача. Усё па плане? Ой, не, коцікі, я рады, што я з вамі сустрэўся, але ў маіх дзіцячых планах вас не было. Чаго не скажаш пра гераіню нашай сённяшняй перадачы. Гісторыкі звярнулі ўвагу, што, чытаючы біяграфію Ефрасіні Полацкай, складваецца ўражанне, што яна запланавала свой лёс яшчэ ў дзяцінстве. Прычым зрабіла гэта вось тады яшчэ ў далёкім 12 стагоддзі. Ой, ды якія планы там маглі быць у дрымучым 12 стагоддзі? Устаць, араць, ідці спаць. Вы вельмі спрошчана уяўляеце сабе мінулае. Мы сёння пагаворым пра Ефрасіню Полацкую, першую беларускую жанчыну святую, заснавальніцу першага жаночага манастыра, асветніцу, пакутніцу, стваральніцу знакамітага напрыстольнага крыжа ды шмат чаго яшчэ. Вельмі шмат было ў яе справ. Глядзі ты, і манастыр жаночы, І першая жанчына, і святая. а мужыкі тады ўвогуле былі? Вось гэта і цікава. 12 стагоддзе гэта стагоддзе мужчын, але нават на іх фоне Ефрасіня Полацкая выглядала суперэфектыўнай і цікавай жанчынай святой, якая паспела зрабіць процьму ўсяго. Ці планавала яна ўсё гэта з дзяцінства? Давайте паспрабуем разабрацца сёння разам. Дзяўчынка Працлава нарадзілася дзесьці ў 1104 годзе ў сям'і князя Георгія. Пра гэта мы ведаем з жыцця Ефрасіні Полацкай, падрабязнага жыццеапісання святой, з якога бярэм амаль што ўсе факты яе біяграфіі. Пачакай. Выходзіць, яе звалі Ефрасіня Георгіевна? Так, сапраўды, атрымліваецца Ефрасіня Георгіевна. Але праблема ў тым, што ў 12 стагоддзі мы не ведаем князёў з іменем Георгій. Такая вось незадача. Таму гісторыкі думалі і вырашылі, што хутчэй за ўсё Георгій гэта хрысціянскае імя віцебскага князя Святаслава, аднаго з сыноў Усяслава Чарадзея. Таму, магчыма, Ефрасіня нарадзілася менавіта ў Віцебску. Жыў у слаўным градзе Полацку магутны князь Усяслаў. І было ў яго многа дзяцей. Найменшы ж ягоны сын быў іменем... Ды не буду я гэтае паганскае імя пісаць. Святаслаў яго звалі. Хто так дзяцей называе? Напішу па-нашаму, па-хрысціянску, Георгій. А тое, што гісторыкі пазней не зразумеюць, не моя віна. Хай паменшаюцца. Вось жа, у 12 гадоў бацькі вырашылі аддаць Працлаву замуж. У 12 год? Яны там нармальныя? Дзікуны, варвары. Ой, да ладно, слухайте, это дзецям яшчэ ў школах расказваць у 5 класе, вы павінны былі чуць. Жыццё было тады карацейшае. Да таго ж, для князёў шлюб іх дзяцей быў важным палітычным дзеяннем. Это была магчымасць нейкую дамову заключыць ці вайну якую-небудзь скончыць. І дзеянне гэтае спрабавалі выкарыстаць як мага хутчэй, пакуль дзеці яшчэ жывыя, таму што жыццё карацейшае. І, відаць, планаваў князь Святаслаў нешта такое, зрабіць такое палітычнае дзеянне, выкарыстаць сваю дачку і падбіраў ёй нейкую добрую пару. Як раптам Працлава абвесціла ўсім, што не будзе падпарадкоўвацца планам бацькі, бо хоча сысці ў манастыр і прысвяціць сябе Богу. Рэальная матывацыя Працлавы стаць манахіняй нам невядомая, але з жыцця яе матывацыйная прамова гучыць як першы гімн фемінізму ў беларускай гісторыі. Вось паслухайце. Што ж учынілі нашыя роды, якія былі да нас? Жаніліся і выходзілі замуж і княжылі, але не вечна жылі, жыццё іх праплыло, загінула іхняя слава быццам прах у горай запавуцінне. Затое жанчыны, што жылі раней і, узяўшы мужчынскую моц, пайшлі следам за сваім жаніхом.
и тело свое отдали на покуты, и мечом духовным отсекли плотские осолоды. Тых памятують на землі, їх імёны написаны на нябёсах. Дзе яны з ангеламі Бога ўсхваляюць. Ох, Георгіўна, такое вы выдалі, і гэта ў 12 год. Прызнавайцеся, хто ў вас быў спічрайтерам? Толькі не кажыце мне, што вы самі напісалі. Я не поверу. Адсеч пакуту духоўным мячом? Нейкі змрочненькі фемінізм у вашым 12 стагоддзі. Ну, зноўку ж, часы былі такія. Людзі тады зведавалі шмат пакутаў і спрабавалі сысці ад гэтых пакутаў праз іншыя пакуты. Але паглядзіце, як цікава атрымліваецца. З гэтага тэкста выглядае, што 12гадовая дзяўчынка сапраўды села, правяла стратэгічную сесію, выбрала сабе планы на жыццё, адсякла ўсё лішняе, ну а гэта відавочна мужчыны і сям'я, і рушыла ў накірунку выканання сваіх планаў. Можа быць, гэта ўсё толькі легенда з жыцця, можа быць, праўда, мы не ведаем, але вымушаныя вярнуцца да сюжэта, які нам выкладзены ў яе афіцыйнай біяграфіі. Працлава таемна адправілася ў манастыр, дзе ігуменей была яе цётка, і папрасілася ў манахіні. Ігуменя спачатку супраціўлялася, баючыся гнева князя, але супраць аргументаў малой пляменніцы, ну, відаць, той палымянай прамовы, не мела чаго супрацьпаставіць і ўрэшце пагадзілася. Будучая святая распачала сваю місію. Ад пачатку яна жыла ў храме святой Сафіі. Гэта той самы храм, які пабудаваў Усяслаў Чарадзей на беразе Дзвіны. У тыя далёкія часы ён выглядаў зусім па-іншаму, не так, як цяпер, але ўсё адно быў адным з самых уражвальных будынкаў полацкай зямлі. Дык так прама і жыла ў царкве? Там жа халадэча, там жа пацукі. Ну, пацукі не пацукі, у тыя часы царква святой Сафіі была адна такая. І гэта быў інфраструктурны вялікі аб'ект. І, адпаведна, будаўнікі закладвалі, што ўнутры сценаў гэтай царквы, а сцены былі вельмі тоўстыя, будаваліся невялікія памяшканні, як кельі, дзе жылі монахі ці епіскап які-небудзь, і для невялікіх бібліятэкаў. Падобную келью можна ўбачыць зараз у царкве святога Спаса, дзе жыла сама Ефрасіня Полацкая. Яна вельмі невялікая, неўтульная для сучаснага чалавека, але ўражвае. Але вернемся да нашай тэмы. Ефрасіня вельмі адказна паставілася да свайго прызвання. Жыцця праз пакуту на славу Бога. Яна ўзяла на сябе пакуту перапісвання кніг. У тыя часы перапісванне кніг было вельмі часта хутчэй мужчынскай справай. Это была фізічна складаная работа, якая патрабавала вялікай уважлівасці, бо трэба было сядзець цэлы дзень над пергаментам у такой скручанай паставе і быць канцэнтраваным, не рабіць памылак, бо пергамент быў вельмі дарагі. Я по каву. А, кубак забыўся. Вось жа Ефрасіня некалькі гадоў жыла ў полацкай Сафіі. Яна трымалася пастоў, перапісвала кнігі, прадавала кнігі, а грошы ад гэтых кніг раздавала бедным. І, наколькі мы ўяўляем сабе, брала сабе яшчэ дадатковыя пакуты. Напрыклад, лічыцца, што Ефрасіня Полацкая насіла на сабе вярыгі. Што? Вярыгі? Гэта ўпрыгожанне нейкае? Ці вопратка? Не, вярыгі – это вось такія вось металічныя ланцугі. Іх насілі пад вопраткай. Ну, каб яны стваралі дадатковыя пакуты і такім чынам, каб у галаву не лезлі лішнія думкі. Напэўна, эфектыўны спосаб. Як бы там ні было, самаадданае і пакутлівае жыццё Ефрасіні прынесла свой плён. У жыцці напісана, што аднойчы манахіні ува сне з'явіўся анёл, які сказаў ёй, што яна павінна ісці за горад Полацк, у вёску Сялец і пабудаваць там новы каменны храм. На той момант у сельцы ўжо стаяла невялікая царква святога Спасу. Пасля той жа анёл з'явіўся для надзейнасці яшчэ і мясцоваму епіскапу, якому загадаў пракантраляваць, каб Ефрасіня ўсё правільна зразумела і правільна зрабіла. І ў тую ноч з'явіўся ангел епіскапу Іллю. Георгіўна, не занадта міфалагізавана. Па-мойму, гэта перабор. І там ангел, і тут ангел. А?
Все зразумеў. Так і запішам. Ангелы 2 штукі. Вось гэта менеджмент у нябеснай канцелярыі. А там все на контроле оказывается. Ну, а няго ж, такая адказнасць. Ну і тут, дарэчы, усё па выніку спрацавала, усё склалася. Еўфрасіня пайшла за горад, знайшла тую вёску, атрымала благословенне ад епіскапа, і дзесьці ў 1133 годзе у сяльцы быў закладзены новы манастыр, які па сённяшні дзень застаецца самым старажытным архітэктурным комплексам у Беларусі. Але гісторыя пра анёлаў – гэта гісторыя пра анёлаў. З сапраўдных гістарычных крыніц мы ведаем, што на Русі ў тыя часы разгортваецца вялікая палітычная Санта-Барбара міжусобных войнаў. У 1129 годзе кіеўскія князі зладзілі вялікі паход супраць князёў полацкіх, перамаглі іх усіх і выслалі ў Візантыю, забараніўшы вяртацца. А ў Полацку запанаваў сын кіеўскага князя Святаполк. Была ў нашай гісторыі такая цікавая сюжэтная лінія. Дык вось, у 1132 годзе, то бок праз 3 гады, сітуацыя рэзка памянялася. Палачане змаглі выгнаць чужога князя, Святаполка, са свайго горада і запрасіць на княжанне свайго, адзінага нявысланага ўнука Усяслава Чарадзея і па сумяшчальніцтву роднага брата Еўфрасіні Васільку Святаславіча. Дык што з ім не так? Усіх выслалі, а яго чаму не? Ну вось гісторыкі да гэтага часу спрачаюцца пра гэта пытанне. Па адной з версій Васілька па маці быў прадстаўніком кіеўскай дынастыі і таму яго не выслалі. Але не гэта самае галоўнае. Гісторыкі звяртаюць увагу, што можа быць вяртанне Васількі ў 1132 годзе і пабудова манастыра ў 1133 годзе могуць быць паміж сабой неяк звязаны. Ну, хутчэй жа за ўсё, Еўфрасіня Полацкая хацела вяртання свайго брата ў горад. Неяк, напэўна, паспрыяла гэтаму, як ужо досыць вядомая полацкая манахіня. І, верагодна, займела нейкія профіты з усяго гэтага. Але як яно там было на самой справе, мы, напэўна, на жаль, ужо не даведаемся. Еўфрасіня Георгіевна, дык а што там за профіты? Я не для сябе. Людзі пытаюць. Ой, у мяне кава скончылася. Прынясі, калі ласка. Там жа яшчэ ёсць. Састыла ўжо. Жадаючы ўмацаваць свой новы манастыр, Еўфрасіня актыўна занялася пошукам кадраў. Бо ў кожнай арганізацыі галоўнае гэта людзі. Відаць, гэта была важная частка яе дзейнасці, бо ў жыцці апісаныя ажно 2 такія сітуацыі. Спачатку Еўфрасіня запрасіла сваю малодшую сястру Гарыславу прыйсці да яе ў манастыр проста павучыцца грамаце. А калі тая прыйшла, то Еўфрасіня хуценька пастрыла яе ў монахі. Нічога сабе метады хантынгу. Проста ўзровень моцнага мідла. Тут не мідл, тут цэлы сеньор. Бо пасля ў манастыр з усімі сваімі багаццямі прыехала стрыечная сястра Еўфрасіні, княжна Звеніслава, і сама папрасілася, каб яе пастрыглі ў монахі. Якія б ні былі матывы Звеніславы, зрэшты, як і Гарыславы, але абедзве гэтыя жанчыны ў манастыры прыжыліся і ўжо пасля смерці Еўфрасіні вельмі моцна паўплывалі на развіццё гэтага рэлігійнага комплекса. Таму хантынг спрацаваў. Кадравая палітыка ў вас – аганёк. Ну і вось глядзіце, тэрыторыя манастыра ёсць, кадры ёсць, а што яшчэ трэба? Трэба галоўны храм. Дзесьці ў 1150-х гадах на тэрыторыі манастыра пачынае ўзводзіцца Спасская царква. Будаваць асноўны храм манастыра запрасілі мясцовага майстра Іаана. Ну як запрасілі? Ён сам прыйшоў. О, яшчэ некага на работу ўзялі. Той самы анёл з'явіўся да майстра і выдаў яму інструкцыю, як калісьці выдаваў Еўфрасіні, куды ісці і што рабіць. Ну, руплівы топ-менеджер патрапіўся. Спасскі храм захаваўся да нашых дзён. Гэта самы стары каменны будынак на тэрыторыі Беларусі. Знешне ён выглядае не вельмі вялікім і па шчырасці досыць моцна змяніўся за апошнія 8 стагоддзяў. А вось унутры захаваўся цалкам. Бо ўнутры захаваліся фрэскі 12 стагоддзя. Фрэскі ад столі да самай падлогі. Гэта вельмі ўражвае, раю наведаць. Калі храм пабудавалі, то яму абавязкова патрэбны быў напрыстольны крыж.
Такія крыжы ёсць у кожнай царкве, без іх у прынцыпе немагчымае правядзенне набажэнства. Але Ефрасіня Полацкая вырашыла зрабіць не проста напрыстольны крыж, а такі крыж, каб усе запомнілі. І яна яго замовіла. Гэта той самы знакаміты крыж Ефрасіні Полацкай. О, крыж. Нам пра яго ў школе расказвалі. А я так і не зразумеў, чаму ўсе з гэтым крыжам носяцца? Крыж як крыж. Да ты что, это ж крыж Ефрасіні. Ведаеце што? Давайте мы всю наступную перадачу прысвяцім крыжу Ефрасіні Полацкай. Там, дарэчы, вельмі цікавая пакручастая гісторыя. Яе варта будзе паслухаць. Таму рыхтуйцеся. А зараз давайте завершым з тэмай Ефрасіні. Ефрасіня Полацкая шмат год кіравала ў сваім манастыры і, відаць, змагла зрабіць з яго вельмі буйны рэлігійны цэнтр усёй Русі. Тут перапісваліся кнігі, была хутчэй за ўсё вялікая ювелірная майстэрня. Даследчыкі мяркуюць, што Ефрасіня магла ўдзельнічаць і ў палітычным жыцці княства, уплываць на розныя там рычагі палітыкі. Напрыклад, у Новгарадзе знойдзена яе пячатка, што пацвярджае, што яна рассылала свае лісты. Завершыла сваё зямное жыццё Ефрасіня Полацкая таксама вельмі прадстаўніча. Настолькі прадстаўніча, што это выглядае часткай плану. Дзесьці пасля 60 год яна раптам абвесціла, што плануе ісці ў паломніцтва ў Іерусалім. Гэта выклікала вялізны розгалас і непаразуменне ад іншых жыхароў манастыра, таму што да Іерусаліма з Полачыны мала хто даходзіў, асабліва ў такім узросце. Але манахіню было не адгаварыць. Дык гэта ажно 4000 кіламетраў. А Google кажа, што на машыне 49 гадзінаў ехаць. А на ровары 2 тыдні. А пешкі ажно месяц члапаць без перапынку. Нешта ваш Google нахлусіў. Ісці туды значна даўжэй. Я думаю, што Ефрасіня мусіла дабірацца месяцы 3, а то і паўгады да Іерусаліма. Але ішла яна не адна, а разам са слугамі, а таксама з сястрой Звеніславай. Яе ўсюды сустракалі з пашанай, і таму па выніку, нягледзячы на ўзрост і вялізную адлегласць, у 1167 годзе яна дайшла да святога горада. Там Ефрасіня 3 дні малілася каля гроба Гасподняга і ў адзін з дзён папрасіла ў Бога, каб ён забраў яе да сябе менавіта там, у Іерусаліме. Праз некалькі дзён Ефрасіня захварэла і досыць хутка памерла. Назад у Полацк вярнулася толькі яе сястра Звеніслава. Некаторыя даследчыкі мяркуюць, што менавіта яна стала аўтаркай біяграфіі Ефрасіні, таго самага жыцця. Упс, прокол. А што раней не папярэдзілі? Хто пісаў сцэнар? Цела незвычайнай манахіні ў хуткім часе перавезлі ў Кіеў, дзе яно захоўвалася шмат стагоддзяў. А ў 1910 годзе, калі культ святой моцна развіўся, па Дняпры яе мошчы з вялізнай пашанай былі перавезеныя ў Полацк, дзе яны захоўваюцца да сённяшняга дня. Дык і што, паглядзець можна? На цела Ефрасіні? Так. Яно, відавочна, закрытае спецыяльнымі такімі пакрываламі, але так яно захоўваецца ў Полацку, ў манастыры, і да яго можна падысці і памаліцца. Такое вось жыццё святой, жыццё поўнае дзеяння і добрых справаў. Жыццё запланаванае Богам, ці, можа быць, самой Ефрасіняй. Каб адказаць на гэтае пытанне, варта пабываць у Спасу-Ефрасінімскім манастыры, пастаяць унутры храма 12 стагоддзя, паглядзець у вочы святым, якія да сённяшняга дня узіраюцца на нас з фрэсак унутры царквы. Прысесці дзе-небудзь у двары манастыра і пачытаць жыццё Ефрасіні. Яно, дарэчы, вельмі невялікае і лёгка знаходзіцца ў інтэрнэце. Мы ж шукаем сакрэты эфектыўнасці і прадуктыўнасці ў сучасных модных кніжках. А можа быць, іх можна знайсці там, у жыцці і рашэннях дзяўчынкі Працлавы з далёкага 12 стагоддзя.